Пшу да здароўя. У брэйскай вобласці пачалі асвоўваць скандынаўскую хадбу. Першы майстар-клас прайшоў у баранавіча. Каэспандэнты навін на ім таксама пабывалі танный способ атрымать здоровье и добрую физічную форму жихарам барановичу прапанавалі организаторы майстар-клаа по скандынвской ходьбе ён пройшоў у межах штогадовага керрмаша здоровья адносно новый вид фитнесу уже поспеў пакарыць многія краіны у беларуси аамматары скандынвской ходьбы только робяць першие кроки чаще всего это увлекают людей среднего и старшего возраста потому что ну это стоит признать что это вид такой медитативной спокойный вид активности там где без в без ветра, без экстрима, без какойсей. Вот. У нас Беларусі это патихоньку набіраюць абаротты. Ініцыятарамі прапаганды скандынаўскай хадбы у Баанвічак выступілі спецыялісты цэнтральнай паліклінікі. А дакладней група энтузіястаў, якая захапілася модным напрамкам. Паколькі свайго трэнера няма запрасілі інструктара змінска, а наогул гавораць прыхільнікі пешага здараўлення тут нічога складанага, асвоіць яго пры жаданні кожнаму пад сілу скандинавскую ходьбу я увидела несколько лет назад в прибалтике сначала удивилась и не поняла что это такое. Но сегодня я впервые попробовала и хочу сказать, что приглашаю всех желающих заниматься и осваивать, потому что это действительно очень интересно и что самое главное это очень полезно. Палепшыць паказчыкі здароўя можна рознымі спосабамі. Гэтыя заняткі фізкультуры, здаровае харчаванне і адмова адшкодных звычак. Захоплена з любімым заняткам, таксама дадатак у скарбонку здароўя.